Ну а цяпер да справы. Заказчык дужа сур'ёзны. Калі выдатна выканаеш гэтую замову, то ад яго яшчэ як мінімум 2 падобныя замовы паступіць. Неабходна сагнаць тачку аднаго стартрэйсера для перапродажу. Таксама май на ўвазе машына ў вышыку, таму прыцягне ўвагу копаў мацней, чым звычайна. Прывязі без пашкоджанняў, тады можна чакаць паўторных заказаў. Удачы! Ну што, я вас вітаю, шаноўныя гледачы. Мяне дагэтуль клічуць Джексон, а гэта ў нас рубрыка «Украсці за 60 секунд» у BeamNG Drive. Ну што ж, сёння мы зганяем вось такую SX. BX, я нашу гульне, давай пакуль што узламвай тачку. Вось, і пагналі. Гэты аўтамабіль тюнінгаваў, ну, я самастойна, вось, і гэта, мабыць, мой лепшы тюнінговы аўтамабіль. Так, дарэчы, мы не паставілі точку на мапе, нам вось трэба вось сюды. Так, ну шо, тады заводь аўто і пагналі. Так, трошки цішэй зраблю. Ось так. Давай, пагналі. Мапа, дарэчы, вельмі цікавая, вельмі прикольная. О, за нами вось ужо пагоня. Давай, погнали далей. Так. Я спадзяюся, што гэтае відэо не выйдзе адразу ж пасля ралі-чэмпіянату па BeamNG Drive, таму што, ну, занадта шмат відэа па BeamNG. Гэта, ну, не вельмі добра, калі паўторваюцца відэа. Так, цішэй. Вось так, добра. Як у цябе справы? Як правёў свой Новы год? Таму што, ну, усе відэа, якія ты бачу... О, ты ж, дарэчы, хутчэй за ўсё і не ведаеш, таму што ты не падпісаны на маю ВКЛ-старонку. Вось, подписывайся, дарэчы, на яе. Там ты даведаешься анонсы новых відэа, не толькі. Ты, мабыць, нават і не ведаў, што я рабіў перапынак ад YouTube. Вось, таму што відэа выходзілі адзін за адным. Іх было дастаткова. Бляха, вось я на гэтай мапе даўно не гуляў, але глядзі-ка як добра ўсё. Усё як добра апыняецца. Нават копаў няма нідзе паблізу. Гэта прямо такі... Прямо такі цудоўна. Слухай, ну, колькі б разоў я не спрабаваў записываць... Куды ты мяне ведзеш? Ну, хай так. Колькі б разоў я не спрабаваў записываць
відэа па ўкрасці за 60 секунд, з першага разу адразу ж усё атрымліваецца. Вось зараз мы будзем спрабаваць яшчэ раз, таму што занадта хуткае відэа атрымаецца. Ну, зразумей мяне. І... ну, тыпу, я ўйшоў ад копаў. Але гэта было хутка. Вось, ну як заўжды, нічога не змянілася, нічога, зусім. Калі што, за мной сёння 3 копа, гэта, ну... гэта дастаткова, каб мне перашкаджаць даехаць да кропкі, але чамусьці я зусім нічога не адчуваў. Калі я тэставаў на гэтай мапе, а я, калі што, тэстую перад тым, як пачаць запіс, вось, але адразу ж скажу, што я не у той жа дзень записываю, там прыкладна праз тыдзень записываю, каб забыцца трошкі пра трасу, пра мапу. І вось калі я тэставаў, нават 2 копы мне перашкаджалі даехаць да кропкі, а тут я зрабіў 3. Шэй, і нічога, і ўсё добра. Зусім нічога не адчуваю. Яны там сябе катаюцца, ды і ўсё. Ну скажаш, мабыць, нейкія копы, проста машыны ў іх павольныя. Але не, таму што адна з машин, калі не памыляюся, ну было або пікап, або сувчык такі. Было штосьці такое цяжкае. Такое вельмі павольна. І нічога, яны мне таксама перашкаджалі, таму што былі праблемы ў горадзе, але чамусьці вось як толькі і я пачынаю зафільмоўваць, дык усё добра, занадта з першага разу. Таму зараз мы паглядзім, што будзе з другога і трэцяга разу, таму што, ну, звычайна бывае так, што з першага разу ўсё атрымліваецца, як я сказаў. О, цішэй, так трошкі мы... Бляха, мне падабаецца. Яна, тыпу, не для дрыфта зроблена, але яна на заднім прывадзе. Цішэй, бляха, там копы. Цішэй. Але яна на заднім прывадзе, таму і яна можа вось з ручным уваходзіць добра ў павароты. Добра, не ўрэзаліся. Ну давай глядзець, ці ўйшлі мы. Мы выйшлі, зноў выйшлі, я не разумею, чаму так лёгка. Ну не было, шчыра, не было так лёгка. Але вось чамусьці так лёгка сёння. Ну што, тады давай спрабуем трэці раз. Гэта будзе лепшая, шчыра, гэта будзе лепшая серыя. Ну як сказаць, для BeamNG Drive гэта не лепшая серыя, таму што ў нас дагэтуль не было ніякіх аварый, не было ніякіх пашкоджань. Я мог спецыяльна навошта урэзацца, ды і ўсё, але, ці гэта цікава будзе? Вось. Ну калі з трэцяга разу атрымаецца ўсё гэтак жа добра, ну, я тады не ведаю ўжо, што рабіць. Будзе вось так, гэта будзе самы лёгкі выпуск. Я думаю, мы яшчэ гэтую мапу выкарыстаем. Ой, бляха, не, прабач, вось. Ты думаеш, я зараз гэта спецыяльна? Не. Я гэта зараз не спецыяльна. Я забаўтаўся трошачкі. Ну вось. Ужо штосьці. Так. Ну добра. Трэцяя спроба.
Чацвёртая спроба, прабач. Трэцяя спроба не атрымалася, чацвёртая спроба атрымаецца. Ці не, вось. Дарэчы, я думаю, самы час цябе нагадаць. Падпішыся на канал, калі ласка. Ну, чаму, вось, калі ты дагэтуль не падпісаўся, чаму ты дагэтуль не падпісаўся, вось. Калі цябе, вядома, бяспечна, вось. Таму падпісвайся. Таксама падабайкі націскай. Ну, пішы каментары, гэта дапаможа мне, дапаможа таксама беларускамоўнаму кантэнту. Дарэчы, што я цябе не сказаў у прошлым відэа і ў гэтым. У ВКЛ. То бок, ты не толькі можаш на маю старонку ў ВКЛ падпісаць. У ВКЛ ты можаш знайсці шмат, насамрэч, беларускамоўных аўтараў. Яны там... Іх там шмат, іх там вельмі шмат, таму можаш на кагосьці падпісацца. Я таксама там знайшоў некаторых людзей, якіх я не мог знайсці проста на YouTube. Таму, тыпу, чаму чакаць? Падпісвайся на мой канал, каб не прапускаць, на маю старонку ў ВКЛ, каб не прапускаць анонсы відэа. І таксама, мабыць, ты знойдзеш нейкіх аўтараў, якія цікавы цябе. Там рэч гэта прама вельмі дапаможа беларускамоўнаму зместу. Падтрымлівай абавязкова сваіх аўтароў. Вось, ну мы амаль што ўжо прыехалі. Ух, бляха. Цішэй, добра. Вось тут коп, трошачкі прыйдзецца. Вось, я пра што і кажу, калі я тэставаў. Прыходзілася трошачкі па гораду пакатацца, каб копы... Так, давай вось сюды праедзем. Спадзяюся, тут ніякіх... Трошачкі разгарула мяне. Ну добра, мы злавілі. Бляха. Ззаду коп. Я доўга думаў, куды павярнуць мне. Так, ну вось, бачыш? Бляха, не, сюды яшчэ рана. Сюды яшчэ... Мы тут колам катаемся. Ну добра, мабыць, мы ідзем так ад копаў. Уцячэм ад іх. Так, давай кудысьці ў іншае месца. Вось, глядзі. Я шчыра, я гэтую мапу, ну... Бляха, не-не-не-не-не-не-не, яны зараз сюды заедуць, так? Так? Так ці не? Так ці не? Не, не так. Добра, тады можам заязджаць. О, мы сышлі ад копа. Добра? Добра, слухай. Вось тады давай на гэтым і скончым. Я не ведаю, наколькі доўгае атрымалася відэа. Але... Вось сюды. Мы тут недалёка ад будоўлі прыпаркаваліся, таму вось і так. Ну што, ну а я цябе дзякую, вядома, за прагляд. Спадзяюся, ты ўжо націснуў падабайку. Калі гэтага не зрабіў, ну, зрабі зараз. Зрабі зараз, гэта ўжо канец відэа. Ну і усім, зноў ж такі, дзякуй за прагляд і усім удачы, усім пакуль-пакуль.